Калі вы любіце анімэ, асабліва ў жанры камедыя, хутчэй за ўсё хаця б раз у сваім жыцці ў вас была падобная сітуацыя. У вас быў цяжкі тыдзень, шмат вучобы або працы, і на выходных вы вырашаеце паглядзець нешта лёгкае і смешнае, каб расслабіцца. Уключаеце, глядзіце запар некалькі серый, і тут разумееце, што вам хочацца плакаць. Вітанкі, мяне звуць Алі, і сёння я распавяду вам пра 3 анімэ, зробленых менавіта ў такім стылі. Двудушны брацік Ураміці. Папрашу не блытаць з двудушнай сястрычкай Умару, бо калі Умару гэта мілая выдатніца, якая насамрэч лянівая атаку, то Ураміці гэта, Ураміці Амото, 31гадовы мужчына, былы гімнаст, які з'яўляецца адным з вядоўцаў дзіцячай перадачы разам з мамай. Увесь сэнс назвы крыецца ў тым, што хоць ён і працуе з дзецьмі, побач з якімі яму варта быць вясёлым, у яго жорсткія ментальныя праблемы, з-за чаго даволі часта здараюцца эмацыйныя заскокі, падчас якіх ён шмат каго можа напужаць. ゆかちゃんはさっきから何をしているのかな？奇襲？フラミちゃん兄さんの元気が出るおまじない。ゆかちゃん。それじゃあお兄さんからもみんなにとっておきのおまじないをかけようね。どんなおまじない？みんなが20年後お兄さんみたいにならないためのおまじない。 Дарэчы, калі вы глядзелі анімэ або чыталі мангу «Шалёны азарт», то, мабыць, памятаеце, што падчас гульняў героі там рабілі вельмі страшныя твары. Дык вось, магчыма, гэта мяне лёгка напужаць, але ад Ураміці ідуць трохі падобныя на гэта вайбы. Плюс, ужо ў першай серыі анімэ і першай главе мангі ён ламае 4-ю сцяну, называючы гледачоў дзяцішкамі, якія часцей за ўсё яго і пужаюцца. Сама па сабе гісторыя камедыйная. Нам паказваюць смешныя або часам не вельмі сітуацыі з жыцця Ураміці і яшчэ некалькіх яго супрацоўнікаў. Але калі так падумаць, то гэта ж капец. У хлопца праблемы, ён шмат паліць і п'е, яму трэба да псіхолага. Хаця я мангу амаль не чытала, так што, можа, там ён да яго ўсё ж пайшоў. Хто ведае. Наступнае анімэ, якое я б хацеў разглядзець, гэта «Рок Ціхоня». У свой час яно было на даволі моцным хайпе, таму, мабыць, вы ўжо ведаеце аснову сюжэта, аднак я ўсё ж распавяду. Хіторы Гато, або Боці, што ў перакладзе з'яўляецца японскім сванавым словам «адзінотнік», нікнейм, які далі, дзяўчынка-падлетак, у якой ёсць праблемы з камунікацыяй. З самага дзяцінства яна не ўмела заводзіць сяброў, таму, калі ў сярэдняй школе зразумела, што калі яна створыць папулярную групу, усе будуць яе любіць, яна вырашыла навучыцца граць на гітары. З цягам часу Хітора паціху ўступае ў групу, грае канцэрты, пачынае пераходзіць праз свой страх людзей, і павольна, але верна, ўсё ідзе добра. Анімэ падаецца па большасці як камедыя, аднак часам Хіторы і яшчэ некаторых персанажаў робіцца сапраўды шкада. Чаго вартая гісторыя адно толькі Кікуры Хірой, што п'е, каб стаць смялей і не заўважаць сваіх праблем. Дарэчы, гэтая самая Кікуры так усіх зацікавіла, што пра яе нават ёсць асобны спін-офф манга. Ну і апошняе анімэ на сёння «Таткі-сябрукі». Паспрабую апісаць яго вельмі каротка. Жылі 2 хлопцы, Рэй і Казукі. Займаліся сваімі справамі, якімі канкрэтна казаць не буду, бо вельмі такое асуджаю. У абодвух свае траўмы, з якіх хочацца плакаць. І раптам да іх завальваецца маленькая дзяўчынка па імені Міры, і яны робяцца яе бацькамі. Яны ўсе вучацца жыць разам, а ў канцы хэппі энд. Хаця да яго яшчэ трэба дажыць. Что за мусорка? Это мой дом. Хаця анімэ на абсалютнай большасці сайтаў падпісанае толькі як камедыя, але часам ёсць яшчэ экшн, само па сабе яно вельмі сумнае, менавіта з-за гэтых траўм галоўных герояў, хаця і з-за сюжэту, ў прынцыпе, таксама. І маленькі фан-факт пад канец. У Міры статак сябрукоў і Эмуаторы Сакая адна і тая ж японская сэйю. 初めてパパに会うの。ママがパパここにいるって。サンタさん、早くパパに会いたい。 Ну, а на гэтым у мяне на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і да сустрэчы!